У той час Езус сказаў сваім вучням: «Будуць знакі на сонцы, месяцы і зорках, а на зямлі трывога народаў і замяшанне ад гулу марскога хвалявання. Людзі будуць млець ад страху і ад чакання таго, што прыйдзе на свет, бо пахіснуцца нябесныя моцы. І тады убачаць Сына Чалавечага, які будзе ісці ў воблаку з моцаю і вялікаю славаю. Калі ж гэта пачне адбывацца, тады выпрастайцеся і падыміце галовы вашыя, бо набліжаецца вашае адкупленне. Зважайце ж на сябе, каб сэрцы вашыя не былі абцяжараныя свавольным жыццём, п'янствам і жыццёвымі клопатамі, і каб дзень той не застаў вас неспадзявана, бо ён, як пастка, прыйдзе на ўсіх, хто жыве на паверхні ўсёй зямлі. Таму чувайце і маліцеся ўвесь час, каб вы маглі пазбегнуць усяго, што павінна адбыцца, і стаць перад Сынам Чалавечым». Гэта слова Пана. Дорогие браты и сестры, калі ласка, прошу вас послухаць. Сёння до нас скіраваў свой ліст наш митрополит Мінска-Магілёўскі арцыбіскуп Юзаф Станеўскі. Пастырскае пасланне на першую нядзелю Адвенту 24-го году. Чувайце і маліцеся увесь час, каб вы маглі пазбегнуць усяго, што павінна адбыцца, і стаць перад Сынам Чалавечым. Любыя ў Хрысце Пану, браты і сёстры, сёння хочацца падзякаваць Пану Богу за тое, што дае нам магчымасць распачаць чарговы ў нашым жыцці Адвент. Адначасова хочацца пажадаць, каб гэты перыяд Адвенту мы перажывалі як час удзячнасці за вялікія дары, атрыманыя ад Бога. І перш за ўсё, як удзячнасць за самы каштоўны дар, які атрымала чалавецтва. Удзячнасць за Сына Божага, які стаўся чалавекам дзеля нас і дзеля нашага збаўлення, і які нарадзіўся з Дзевы Марыі. Гэта таксама час падрыхтоўкі да ўрачыстасці Божага нараджэння, прыйсця нашага збаўцы Езуса Хрыста. Добра вядомае нам слова «адвент» паходзіць ад лацінскага слова «адвентус» і азначае «прыйсце». Гэта час, калі мы, як хрысціяне, з надзеяй чакаем выканання абяцання Бога, які праз сваіх прарокаў абвяшчаў аб прыйсці на зямлю Месіі. Адвент павінен быць часам духоўнай падрыхтоўкі да глыбокага перажывання праўды аб уцелаўленні Бога. Многія з нас за сваёй занятасці ці абыякавасці перасталі заўважаць, што літургічны год – гэта наш духоўны гадзіннік, які вызначае рытм хрысціянскага жыцця і уводзіць пэўны парадак у практыцы нашай веры. Адвент – гэта час двайнога чакання, але не пасіўнага, а поўнага нашага ўдзелу. Распачынаючы Адвент, варта памятаць, што ён дзеліцца на два перыяды. Першы – ад першай нядзелі Адвенту да 16 снежня, звязаны з чаканнем другога прыйсця Езуса Хрыста напрыканцы часоў. Знакі, што будуць папярэджваць другое прыйсце Пана, пра якія гаворыць нам Евангелле, няпростыя для зразумення. Аднак у іх будзе штосьці такое, каб вернікі заўважылі, што пачынаюць спаўняцца словы Божага прадказання. Таму Пан Езус заахвочвае сваіх вучняў да чування. Гэтае чуванне – своеасаблівае спалучэнне тугі па Езусу з пільным назіраннем за тым, што адбываецца навокал. Другі ж перыяд Адвенту з 16 па 24 снежня звязаны з непасрэднай падрыхтоўкай да ўрачыстасці нараджэння Пана. У гэты час варта задумацца над тым, кім для нас з'яўляецца Езус і як мы ўспрымаем яго нараджэнне.
Магчыма, нарэшце прыйшоў час па-іншаму паглядзець на святы ў нашым дарослым жыцці. Успомнім пастушкоў і мудрацоў, якія прыйшлі да нованароджанага пана. І адны і другія нешта прынеслі з сабою, бо ў госці не прынята ісці з пустымі рукамі. Таксама недобра ісці на імшу пастэрку з пустым сэрцам. Што ж мы можам падараваць Езусу? Напэўна, яму больш за ўсё падабаецца нашае асвячэнне і любоў. Нашаму асвячэнню служыць найперш споведь і перапрашэнне за грахі, удзел у раратах святой імшы, прысвечанай Маці Божай, якая нясе людзям найпрыгажэйшае святло свайго Сына Езуса Хрыста. Чаму б не ўшанаваць Марыю нашым удзелам у раратах? Чаму б не выбрацца на рараты ўсёй сям'ёй? Чаму б не далучыць да гэтай малітвы малых дзетак? Сустрэча з Езусам падчас раратняй імшы з'яўляецца добрай нагодай як для дарослых, так і для моладзі і дзяцей, каб паглыбіць сваю веру, каб правесці малодшых дзетак праз гэты перыяд літургічнага года. Неабходны асаблівы клопат усёй сям'і, каб дома вяліся размовы аб праўдах веры, аб важнасці падрыхтоўкі да свята Божага нараджэння. Каб быў сумесны ўдзел у раратах, падрыхтоўка адвентавага вянка і яселек, развучванне калядак, а таксама заахвочванне прыняць пастановы на адвент. Хрысціяне чакаюць прыйсця Хрыста, і гэтая вялікая падзея з'яўляецца сутнасцю святаў. Адвент павінен быць магчымасцю адчуць тое, што Бог прыходзіць. Трэба памятаць і пра тое, што адвент з'яўляецца таксама для ўсіх нас добрым шансам, каб пачаць змагацца з нашымі грахамі і слабасцямі. Таму падчас адвенту праводзяцца парафіяльныя рэкалекцыі, якія служаць нашай фармацыі і фармаванню сэрца, а таксама натхняюць нас на шчырую споведь. Захвочваю ўзяць удзел у гэтых духоўных практыкаваннях. Спадзяюся, што яны дапамогуць у пазітыўнай трансфармацыі нашай душы, мыслення і паводзіну. А добра падрыхтаваная споведь дапаможа нам у свята нараджэння Пана прыняць Езуса ў чыстыя сэрцы. Бо як жа цяжка святкаваць яго нараджэнне, не знаходзячыся ў стане свячальнай ласкі. Сёлетні адвент доўжыцца 24 дні, таму заахвочваю ўсіх нас, каб мы на працягу гэтых практычна 3 тыдняў кожны дзень свядома былі з Богам. Як гэта зрабіць? Гэтага можна дасягнуць часта молячыся Словам Божым, чытаючы добрую рэлігійную кнігу, молячыся ружанец або слухаючы цікавыя духоўныя разважанні. Душу таксама трэба карміць, таму трэба сілкаваць яе чымсьці сапраўды карысным. Паклапоцімся таксама пра нашых бліжніх. Давайце знойдзем для іх час, завітаем да таго, каго даўно не бачылі, або патэлефануем таму, з кім даўно не размаўлялі. І, безумоўна, наведаем хворых і тых, хто не дае сабе рады з-за сваёй нямогласці ці калецтва. Не забудзем таксама і пра міласціну. У старажытных традыцыях адвентовая міласціна патрабуючым матывавалася вельмі прыгожа. Касцёл заклікаў, каб у гэты адвентовы перыяд вернікі сваімі ахвяраваннямі падтрымлівалі асабліва дзяцей, удоваў, самотных маці і бяздомных. Не забывайцеся пра парафіяльную супольнасць, уключайцеся ў дзейнасць парафіі, у рухі, якія ўжо існуюць, і стварайце новыя. Каб заставацца моцнымі ў веры, недастаткова адных толькі асабістых малітваў і ўдзелу ў нядзельнай імшы. Мы прынялі хрост, а таму пакліканыя быць вучнямі і сведкамі Хрыста. Іншы чалавек – гэта заўсёды дар, а сапраўдная супольнасць дае падтрымку і сілу. Пра гэта ясна гаворыць папа Францішак. Усе мы, хрысціяне, адказныя за місію Касцёла. Кожны святар, кожны чалавек. Вядома, вы можаце спытаць, а што магу зрабіць я, як кіроўца аўтобуса, як фермер, як рыбак? Тое, што павінны рабіць усе мы. Сведчыць сваім жыццём і падзяляць адказнасць за місію Касцёла.
Належыць памятаць, што літургічны адвент – гэта не толькі падрыхтоўка да Божага нараджэння і сімвалічнага прыйсця Езуса, але таксама імкненне годна ўдзельнічаць у кожнай святой імшы, у якой ён сакраментальна прысутнічае. Бо ў цэлебрацыі літургіі, як пісаў папа Бенедыкт XVI, вырашаецца будучыня веры і касцёла. Мы павінны прыкласці ўсе намаганні, каб сустрэча вакол алтара эўхарыстычнай ахвяры стала для нас сустрэчай з асобай укрыжаванага і ўваскрослага Хрыста. Няхай новы літургічны год, які распачынаецца ў першую нядзелю адвенту, стане магчымасцю для ажыўлення рэлігійнага жыцця кожнай нашай парафіі, якая з'яўляецца эўхарыстычнай супольнасцю. Адвент адкрывае нам таямніцу Бога, які дае нам надзею. Бог праз Езуса Хрыста з'яўляецца крыніцаю спакою, якога так прагне сэрца чалавека. Менавіта ад яго мы атрымліваем усе ласкі і дары, неабходныя нам для годнага жыцця і духоўнага развіцця. Праз малітоўнае чуванне, добрыя ўчынкі і міласціну мы зможам падрыхтавацца не толькі да святаў Божага нараджэння, але таксама і да святога году, юбілейнага 2025 года хрысціянства. Папа Францішак заахвочвае нас: папросім Пана, каб ён усё больш набліжаў нас да яго таямніцы на шляху, якім ён хоча, каб мы ішлі на шляху пакоры, добразычлівасці, убоства і усвядамлення ўласнай грахоўнасці. Ён прыходзіць, каб выратаваць нас, вызваліць нас. Няхай Пан дасць нам гэтую ласку. Прыйдзі, Пане Езу, напоўні нас Тваімі дарамі, каб змаглі мы праз адвентавае чуванне выпрасіць Тваю міласэрнасць, спакой і згоду паміж людзьмі. Наплённае перажыванне адвенту ад шчырага сэрца благаслаўляю у імя Айца і Сына і Духа Святога. Амен. Падпісана арцыбіскуп Юзаф Станеўскі. Два слова ад пробышча толькі. Хочу сказаць пра тое, што сённяшняя першая нядзеля адвенту, ведаеце, адно ключавое слово, якое мне асабіста неяк вельмі западае і ў Евангеліі, і ва ўсім, што адбываецца сёння, і нават таксама ў гэтым лісце, яно неаднойчы паўтараецца. Христос прыходзіць, прыйсці. Да, мы кажам, адвент, чаканне, бо прыйдзе Христос. Але, ведаеце, Христос прыходзіць ужо цяпер. І ці я яго чакаю, ці я хачу з ім сустрэцца. І чамусьці мне у сувязі з гэтым словам, прыходам Христа, узгадваецца, ведаеце, такі фрагмент з Евангелля, з прыпавесці аб міласэрным айцу і марнатраўным сыне. Гэта Евангелие ад Лукі, 15 раздзел. Калі марнатраўны сын вяртаўся да свайго бацькі, то бацька выбег яму насустрач. Евангелие нам не напісана даслоўна, але калі бацька выбежаў насустрач, хутчэй за ўсё ён чакаў, ён выглядаў. Канечне, гэта прыпавесць, она распавядае нам пра Бога. Але я думаю, што сённяшні дзень, адвент, ён таксама як бы ставіць пытанне наадварот. Ці я таксама чакаю Бога? Ці я яго выглядаю? Ці, можа, всё маё жыццё, яно настолькі запаланіла мае думкі і маё сэрца, што ўсё становіцца такім павярхоўным. Нібыта і ёсць і малітва, і імша, але яно ўсё нейкае аўтаматычнае. Таму, дарагі браты і сёстры, няхай гэты пачатак адвенту будзе для нас гэтым чаканнем на Хрыста, які прыходзіць, які прыйдзе ў канцы свету, які прыйдзе падчас Божага нараджэння, але які прыходзіць штодзённа. І каб ягонае прыйсце, каб Христос, які прыходзіць, каб мы сустрэліся з ім, каб гэта не было такім момантам, калі Христос праходзіць міма нас, каб мы не празівалі яго. А прыйсці ён можа у розных акалічнасцях нашага жыцця. І таксама молімся, просячы, каб Бог прыйшоў да кожнага з нас, асабліва ў тых момантах жыцця, дзе мы не спраўляемся, дзе мы не ведаем, што рабіць, дзе мы чакаем нейкай дапамогі ад Бога,
але ўжо нават часамі губляем веру, што ён можа нам дапамагчы. Прыйдзі, Пане Езу.